З самага пачатку, як мы прыехалі ў Грузію, я марыла пабываць у Сванэціі. Сванэція гэта высакагорны рэгіён на поўначы Грузіі, які знакаміты сваімі прыгожымі краявідамі ды сванскімі вежамі. Цэнтр Сванэціі пасёлак Месція. Але як туды дабрацца? Мы жывем у Тбілісі, і шлях на машыне да Месцій займае 8 гадзін. Доўга, тым больш, што хутка стамляешся ехаць па звілістым грузінскім дарогам. На шчасце, ёсць самалёты, якія лётаюць на Тахтары, і ляцець усяго 50 хвілін. Сустракаем усход сонца на гадзінку амаль 7 ранку. І нам патрэбна здысці наш трансфер да Натахтары. У квітках было напісана, што трансфер адпраўляецца дакладна за 1 гадзіну і 45 хвілін да вылету, і нельга спазняцца. На самой справе трансфер сам спазніўся на 20 хвілін, а потым яшчэ і заехаў заправіцца. Будынак аэрапорта невялікі. Рэгістрацыя праходзіла так. Выйшла жанчына з аркушам паперу, зрабіла пераклічку. У тых, хто хацеў, забралі рэчы ў багаж, квіткі не глядзелі. Калі надышоў час пасадкі, мы пешша дайшлі да самалёта і селі хто куды хацеў. Самі самалёты невялікія, і квіткі яшчэ трэба злавіць. Як лавіла я. Пачала яшчэ ў сярэдзіне ліпеня. Тады квіткоў на ліпень ужо не было, як і на жнівень, а дні ў верасні былі яшчэ недаступнымі. Кожны дзень я заходзіла на сайт і правярала, ці адчыніліся даты на верасень, і вось 18 жніўня яны з'явіліся. Адразу пачала шукаць дні, у якія ёсць квіткі, але на першую палову месяца ўжо нічога не было. Затое былі квіткі на 17 верасня, якія я адразу набыла. Ад аэрапарта да Месціі каля 2 кіламетраў ці 30 хвілін пешкам. Таксі можна не браць.
Сам пасёлак нам спадабаўся. Хоць тут шмат чаго будуецца, але бачна, што стараюцца прытрымлівацца аднаго стылю з каменем ды дрэвам, які спалучаецца са старажытнымі вежамі. Ёсць будынкі сучаснай архітэктуры, якія таксама выглядаюць арганічна. Але ёсць, канешне, і самабуды, і недабуды, якія нагадваюць, што ты яшчэ ў Грузіі. Ну что, здымаем рум-тур нашего отеля у Мести. Называется Местия Inn. Ну, здесь невеличкий балкончик. Сереж, там дальше досочка. Ой, блин. Яшчэ тут асаблівыя сабакі. Яны далучаюцца да цябе ў кампанію, тусяць некаторы час, паказваюць мясцовасць, нават правільную дарогу могуць паказаць, а потым ідуць па сваіх справах. Правильно. И в какашку. И в какашку, да-да-да. Да-да-да, прям в какашку. Молодец. Хорошо, что это не наша собака. Она катается с горки. На другі дзень мы накіраваліся да ледавіка Чаладзі. Шлях праходзіў праз Вінтэрфелл. Ад Месціі і да месца, дзе скончваецца дарога, 9 кіламетраў. Іх можна праехаць і на машыне, калі ўзяць таксі ў цэнтры. Далей жа пачынаецца ўздым, і ісці можна толькі пешкам. Ого. Корова проломила забор. Блин, я-то не засняла. И оп, и вторая бежит. Все, побег.
Побег из коровника. Ты куда? Кляча. Вернись назад. Да она прыгала, она, короче, одну доску задела, М. свалила доску. Назад иди. Говорит, туда нельзя, куда ты идешь? Одна послушная корова, вторая нет. Там все три подхватились. Ну.